18-гадовым узросце Александр Козловскі прымаў удзел у Вялікай айчыннай вайне. Пасля яе заканчэння паступіў на вучобу ў інстытут жывапісу, скульптуры і архітэктуры імя Ільі Рэпіна. Пасля выпуску мастак пераехаў у Мінск. Козловскі аднолькава знітаваны, звязаны і з Беларусю, бо нарадзіўся пад чашнікамі ў 23-м годзе, а пасля там, хутчэй за ўсё, пошуку заробкаў сям'я переехала у Ленинград. То есть з России, з Ленинградом і з Беларусю. Вядомасць мастаку прынеслі работы ў пейзажным жанры. Менавіта яны прадстаўлены на выставе. Актыўная творчая і выкладчыцкая дзейнасць, гады плённай працы дапамаглі скласціся яго індывідуальнаму стылю. Александр Степанович Козловский – это значная великая сторонка в гісторыі беларускага мастацтва, як і самастойнага творца, так і выкладчыка, у якого вучыліся такія вядомыя беларускія імёны, як пейзажысты, значыцца, Казакевіч, Алейнік, вядомы беларускі графік, народны мастак Беларусі, які, дарэчы, тут выкладаў на тэрыторыі творчых майстэрань, Паплаўскі, здаецца, Асецкі і шмат іншых. Наведаць выставу «Вечнае быццё светабудовы» Александра Козловскага ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў можна да 23 сакавіка.